Важную сустрэчу Лукашэнкі працягласцю 5 гадзін прэс-служба кіраўніка Беларусі паведаміла толькі апоўдні па менскім часе. Пазней стала вядома, што ў Палац незалежнасці прыязджаў амерыканскі адвакат, намеснік спецпасланніка Трампа Джон Коул. Джон, приветствую тебя. Спасибо, что приехал. Спасибо, ты молодец. Размову, на якой з беларускага боку прысутнічалі кіраўнік КДБ Іван Терцель і прадстаўнік нашай краіны ў ОАН Валентин Рыбакоў, Лукашенко пачаў з кампліментаў Трампу. Пасля перайшоў да тэмы вызвалення палітвязняў. Паўтараючы за Трампом, ён назваў іх закладнікамі. Если Дональд настаивает на том, что он готов забрать к себе этих всех освобожденных, Господь с вами, давайте попробуем выработать глобальную сделку, как любит господин Трамп, большую сделку. Он это так называет. Як выявілася, адмысловы пасланнік Трампа Коул прыехаў у Менск з навіною. ЗША пастанавілі адмяніць санкцыі по дачыненні беларускага перавозніка Белавия. Это решение, которое было принято президентом, который сказал, сделайте это немедленно в отношении Белавии. И сейчас это решение, которое уже утверждено, принято всеми соответствующими министерствами и ведомствами, которые вовлечены в эту работу. Са свайго боку Лукашенко запрапанаваў Злучаным Штатам увесь комплекс эканамічнай супрацы, нават выкарыстаць Беларусь як пасярэдніцу ў гандлі з Расіяй. Коул жа заявіў, што ЗША плануюць аднавіць з Менскам паўнавартасныя дыпламатычныя адносіны. Цяпер яны на ўзроўні часова паверанага ў справах ЗША ў Беларусі. Я знаю, что мы хотим, чтобы посольство вернулось. Я знаю, что оно вернется. Это вопрос близкого будущего. Мы хотим иметь посла, мы хотим иметь полный состав посольства здесь, и мы будем работать над этим. Амаль адразу пачала з'яўляцца інфармацыя пра вызваленне 52 палітвязняў. Першым пра гэта паведаміў прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа, які паказаў вызваленую грамадзянку Літвы. Пазней інфармацыю пацвердзіла прэс-служба Лукашэнкі з удакладненнем, што вызваленыя 14 грамадзянаў замежных краінаў і 38 беларусаў. Улады назвалі іх экстрэмістамі і тэрарыстамі. Антон Бяздольны, Белсат. Спадарства чарговыя аўтамабілі пад'язджаюць да амерыканскай амбасады ў Вільні. Бачым гэта на кадрах, дыпламатычныя нумары. Чуем нават голасы, выклікі «Жыве Беларусь». Іх сустракаюць журналісты, паплечнікі, напэўна ж, сваякі. Ну і будзем спадзявацца так, што ў гэтых аўтамабілях і знаходзяцца ўласна вызваленыя асобы сёння з беларускай турмы, вызваленыя і дэпартаваныя прымусова, увага, на тэрыторыю Літвы, з іншага боку Літва пагадзілася так прыняць. І цяпер каля амерыканскай амбасады ў Вільні, бачыце, мноства журналістаў. Ужо ёсць у нас неўзабаве, можа, і пакажам фотаздымак з унутры амерыканскай амбасады, дзе таксама ўжо і ёсць, знаходзяцца першыя палітвязні вызваленыя. Ведаем, што не ўсе палітвязні пагадзіліся на прымусовую дэпартацыю. Мікалай Статкевіч працягвае на дадзены момант знаходзіцца на нейтральнай тэрыторыі паміж Беларусю і Літвой і спадзяецца назад вярнуцца. Літоўскія памежнікі сцвярджаюць, што адзін з палітзняволеных, маючы на ўвазе Мікалая Статкевіча, пайшоў у глыб самой Беларусі.